Вам прывітанне, сябры! А я тут малюю траву зялёным, неба блакітным, а аранжавым сонейка. А дзе гэта мая аранжавая фарба? Няма. Скончылася. Ой, не будзе ў мяне сонейка на малюнку. Па-па-па-па. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі! Вітаю, Буслік! Ой, а што ты такі невясёлы сёння? Бо ў мяне сонейка няма. Ну, гэта зразумела, зіма. Сонейка і цяпла менш. Але можна гуляць у снежкі, снегавіка ляпіць. У мяне аранжавай фарбы няма. Знайшоў праблему. Зрабі яе. Як? Самым звычайным спосабам. Чырвоную з жоўтай змяшай, і будзе табе аранжавая. Ой, а я і не ведаў. Зараз паспрабую. Давай, давай. Жоўтую. А зараз чырвоную. Чырвоную. Цяпер змешваю. Атрымалася аранжавая, дзякуй. Цяпер праменьчыкі. Прыгажосць. А? Яначка, А? слухай, а можна яшчэ які-небудзь колер так атрымаць? Ну, канешне, можна. Фіялетавы гэта чырвоны і сіні, а зялёны гэта жоўты і сіні. Як сапраўдная вясёлка можа атрымацца. Я яе якраз і намалюю. Ой, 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 пачакай, пачакай, Буслік, ты адразу ўсё не змешвай. Вось. Ой, а чаму ўсё стала такім брудным? Ой, а я папярэджвала. Ой, ну не трэба плакаць, Буслік, а давай разам нанова маляваць. Пачнём з неба. Дзе блакітная фарба? Ну вось, і блакітны колер скончыўся. А я зраблю неба зялёным. А дзе ж ты бачыў зялёнае неба? А я прыдумаю так. У мяне будзе зялёнае неба, сіняя трава і чырвоны, не, ружовае, не-не, фіялетавую крапінку. Усё роўна нешта звычайнае атрымліваецца. Сумна не. Я хачу што-небудзь цудоўнае, незвычайнае. Можа, нам сапраўды зрабіць цуд? Усе ізноў чароўную палачку пазычым. А яна не будзе супраць. Мы ж потом вернем на месца. Чакай. Чакаю, чакаю. Ой, зараз мы як. Што будзем рабіць? Давай начаруем новы колер. Такі, каб быў адразу і чырвоным, і сінім, і зялёным, і жоўтым. Палачка чароўная, нам дапамагай, усе колеры на свеце у адзін змяшай. Ой. Ой. Ты такая шэрая. І ты. І навокал усё чорна-белае. Ой, можа, нешта з палачкай здарылася. Мы палачку без дазволу ўзялі, таму так і атрымалася. Трэба ўсё хутчэй вярнуць назад. Прывітанне, сябры. Ой, Ой, а што здарылася? Чаму ўсё шэрае? А мы з Буслікам малявалі. І хацелі новы колер прыдумаць. І вось. Ой. Вы што, чараваць спрабавалі? Зусім крышачку. Мы не знарок. Трэба вас выратоўваць і вярнуць усё, як было. Ой, колеры вярнуліся! Ура! Дзякуй, феечка! І прабачце нас. Мы болей не будзем палачку без дазволу браць. А на што вам новы колер спатрэбіўся? Вам што, фарбаў недастаткова? Мне проста падалося, што яны нейкія сумныя, звычайныя зусім. Як фарбы могуць быць звычайнымі? Яны чароўныя. Сапраўды? Сапраўды, напрыклад, зялёны колер. Возьмем траўку, глядзіш на яе, а вочкі адпачываюць. А блакітны — гэта задуменнасць. і разважлівасць. А жоўты — гэта энергія і пазітыў. Ад яго ты становішся бадзёрым, як ад цёплага летняга сонейка. А ружовы? А ружовы — гэта пяшчота і мяккасць. Буслік, а ў цябе які любімы колер? Чырвоны. А чырвоны — гэта колер актыўнасці і цікаўнасці. Якраз як наш Буслік. Сапраўды, нейкія цудоўныя колеры атрымліваюцца, а чорны, белы і шэры нудныя. О, не, яны таксама незвычайныя. Белы колер — колер чысціні і лёгкасці. Вось што на небе белага колеру? Аблокі! Дакладна. Чорны колер строгі і афіцыйны, а шэры трывалы і нейтральны. Ой, выходзіць, яны зусім як жывыя. І кожны мае свой характар. Ага. У кожнага чалавека ёсць любімы колер, і ён суадносіцца з яго характарам. Я і не ведаў, што ўсё так звязана. Тады я яшчэ раз паспрабую намаляваць карціну і на гэты раз выкарыстаю кожны колер, каб яны не пакрыўдзіліся. Я асцярожным буду, каб не нарабіць зноў бруду. А я ведаю, што яшчэ будзе яскравым і разнакаляровым, акрамя твайго малюнка. І што? Мультфільм, вядома. Ну тады глядзім. Глядзім. Эх, а зараз можна памаляваць? А ці не позна ўжо? Ой, дакладна, позна ўжо. А мы лепш заўтра зранку памалюем. Ага. Я свае фарбы знайду, там усе колеры ёсць. І намалюем мы самую разнакаляровую краіну. Ой. Ну а зараз трэба мыць тварыкі і лапкі, асабліва пасля малявання, і ісці класціся спаць. Добрых усім сноў. Каляровых. І самых-самых цікавых. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе патухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю.